У Польшы працягваюць знаходзіць аскепкі расійскіх БПЛА, якія трапілі ў паветраную прастору краіны ў ноч з аўторка на сераду. На шчасце, ніхто не пацярпеў. Вядома, аднак, што некаторыя з 19 дронаў прыляцелі з тэрыторыі Беларусі. Тое, што яны прыляцелі з Беларусі, гэта дадатковы чыннік, каб меркаваць, што гэта была запланаваная акцыя. МЗС Польшы выклікала расійскага паверанага ў справах і ўручыла яму ноту пратэсту. Паўночна-атлантычная рада на просьбу Польшы сабралася для разгляду інцыдэнту, згодна з артыкулам 4 Вашынгтонскай дамовы. Наўмысна гэта было ці не, гэта абсалютна безразважна і небяспечна. І Пуціну я хачу перадаць выразнае пасланне: спыні вайну ва ўкраіне, спыні эскалацыю вайны супраць мірных жыхароў і цывільнай інфраструктуры. Перастань парушаць паветраную прастору саюзнікаў і ведай, што мы гатовыя, мы пільныя і будзем абараняць кожную цалю тэрыторыі НАТО.